учора з вечора, а учора з вечора засвітила зора, засвітила зора. А учора з вечора засвітила зора, засвітила зора. Зора засвітила, зора засвітила, світу звеселила, світу звеселила. Зора засвітила, світу звеселила, світу звеселила. Світу звеселився, світу звеселився, Христос народився, Христос народився. Цудоўна. Ну, я так разумею, што у акадэміі музыкі яшчэ могуць навучыць, а напэўна ў шэраговай музычнай школцы ні там не вучыць. А адкуль вы бралі веды і дзе вучыліся? Ну, по записях только что слухал. У нас, ну, хотелось бы хоть трошки, у нас нават таких напознавальных, ну-ка, хоть адукацыйна-познавальных, асветніцкіх таких умовах, і то, як бы, не праліру асабліва, нічога не кажуць. А за мяжой, там, у Польшы? Вот я, карацей, про беларускую традыцыю в польскіх кніжках, і ну і просто там шмат напісана, дзе у нас лірнікі былі. Вітаю ўсіх, шаноўныя гледачы гэтай праграмы. Мяне зовут Тацяна Красоўская. Я сябра таварыства беларускай мовы імя Францішка Скарыны, горада Магілёва. Я чалавек, які цікавіцца жывой беларускай мовай і культурай і ўсімі падзеямі, якія адбываюцца ў культурнай прасторы. І сёння мне выпаў шанец правесці інтэрв'ю з чалавекам, які вядомы як этнафалькларыст, спявак, які ладзіць вядомы спеўны сход з Сяржуком Довбышавым. Добры дзень. Вітанне. Сяржук, чаму менавіта беларускі фальклор? Можаце крыху распавесці пра сябе і калі, а галоўнае, чаму вы пачалі ім займацца і чаму вось менавіта гэты складнік беларускай культуры? Самае важнае, што я знайшоў сябе, гэта першае. І калі ты знаходзіш сваю справу, калі знаходзіш свой занятак і тое, чаму ты аддаешся поўнасцю і гэта любіш, і гэта становіцца часткай твоего жыцця, то гэта заўсёды важна і мае сэнс, і я гатовы гэтым займацца ўвесь час. Пачаў я цікавіцца фальклорам, мабыць, ужо так дакладна, сур'ёзна, калі апынуўся ў экспедыцыях, в першых фальклорных экспедыцыях, і пачуў гэта ўжыву, як гэта гучыць, не на запісах. А раней зусім то, што звязана з народнай традыцыйнай культурай, нешта далёкае, ці ёсць такая памылковая позиция, ці ўяўленне пра фальклор, пра народную музыку, што это нешта такое селянскае, вось так увесь час казалі, в савецкія часы, вось это селянскае, вось ёсць гарадская культура, это лепш. Але таямніца адкрываецца, калі ты сапраўды пачынаеш гэту музыку выконваць, калі ты пачынаеш знаёміцца з традыцыяй і удзельнічаць гэтай традыцыі. Я пачаў спяваць песні фальклорныя, народныя, і гэта пераросло в праект «Вурай». Далей гэта пераросло в праект «Спеўны сход», а яшчэ далей, вось, апошнія гады мы арганізавалі такі праект, это ўжо цяпер і грамадская такая установа, «Традыцыя». Традыцыя аб'яднання людзей, якія займаюцца папулярызацыяй і развіццём беларускай традыцыйнай культуры. Нават больш папулярызацыі, таму што мы маем. На сённяшні дзень мы маем людзі мала цікавяцца, людзі не ўсе ведаюць, тыя толькі, хто блізка да гэтай тэмы, яны
у сэнсе, што такое календар там народны, якія традыцыйныя святы адбываюцца, якія адметнасці там народных строяў беларускіх і так далей. Але хочацца гэта пашыраць, гэта скарб, гэта адметнасць наша, гэта проста такая каштоўнасць, якой няма ў іншых народаў, толькі мы такое маем. Гэтым жывем, гэта развіваем, папулярызуем і працягваем. Дзякуй за адказ. За аснову, за падмурак сваёй творчасці вы бярэце нешта аўтэнтычнае, фальклор. Чаму менавіта ён, ну вы часткова, скажем так, адказалі на гэтае пытанне, і як вы лічыце, наколькі можна гэта апрацоўваць, асучасніваць, даносіць да сучаснага гледача, слухача? Я лічу, што тымі метадамі, каб дасягнуць, упрасціць і зрабіць больш прымітыўным фальклор, я супраць гэтага, да? Калі бывае, глядзіш нейкія праграмы, і дзе робяць нейкую, зусім бачна, людзі дасканала не разумеюць ні тэмы, ні таго, з чым яны працуюць, таму што гэта такія скарбы, там, як музыка Баха, як, не ведаю, нейкія рэлікты там з даўніны, да, якіх проста трэба шанаваць і вось проста, акрамя таго, што і захаваць, ведаць, разбірацца і данесці наступным пакаленням, тым выглядзе, які яны захаваліся. Я не супраць перайначвання, як кажуць бабулі ў экспедыцыях на Палесе. О, гэта фальклор, перайначвалі, то ўжо не пазнаты нам уже это фальклор. У нас же так не спявалі, там і все такое. Канешне, тыя людзі, для якіх это з'яўляецца часткай жыцця, яны з гэтымі песні выраслі, іх бабці, там, дзяды спявалі, яны перанялі гэту традыцыю. Калі не выходзяць нейкую, бачаць поп-зорку, якую проста там дёргаецца пад гэтай песні, яны, канешне, незадаволены такім. І я ў свой час, калі больш пачаў разумець, больш разбірацца, я яшчэ больш стаў асцярожна ставіцца з любоўю і з павагай да тых твораў, з якімі я працую. Я ствараю свой аўтарскі стыль выканання гэтых песен, калі казаць пра маё творчае такое развіццё і, напрыклад, што мы робім з калектывам «Вурай». Гэта такія уже аўтарскія творы на аснове народнай традыцыі. Мы знаёмімся з гэтым, мы натхняемся гэтым і ствараем нешта новае. Але в свой час я зразумеў, што павінна існаваць і такое, і такое. Калі мы робім больш у такім сучасным выкананні песні, там, музычныя творы, то трэба, каб людзі ведалі пра арыгінал, як яны гучалі спрадвеку. І в свой час, ось, напрыклад, в 15-м годзе мы ўпершыню з гуртом «Вурай» выдалі плытку, наш EP-альбом, 3 песні, арыгіналы, як спяваюць там у вёсках і як выконуем гэта мы. І кожны можа проста параўнаць, кожны можа выбраць для сябе, ці гэта слухаць, ці гэта слухаць. І больш разбірацца. І, канешне, трэба заўсёды людзям распавядаць, адкуль гэтыя песні. Это ж мы не самі іх напісалі. А з другого боку мы распачалі серыю выданняў, гэта кнігі з дыскамі пра нашу традыцыю. І там можна пачуць запісы, пачынаючы 60-х гадоў і па сённяшні дзень. І першая такая кніжка — это мужчынская традыцыя спеву, а другая кніжка выходзіла выданне ўжо ў 19-м годзе. Гэта беларускія бяседныя песні. То бок іх можна набыць у крамах? Можна ўжо складаней першае выданне знайсці, але яшчэ можна. Але ўжо в інтэрнэце, на нашых старонках заўсёды это можна і знайсці. І мы ўжо вось хутка запускаем, што бясплатна можна спампаваць, паслухаць і тэкстамі пазнаёміцца, з апісаннямі, адкуль песні, што, таму што там прадстаўлена Беларусь, не ўся, але асноўныя часткі такія, якія мы хацелі данесці, пазнаёміць з традыцыяй спеўнай.
Я так разумею, гэта плён таго, што назбіралася ў экспедыцыях. Ну, в 60-х меня еще не існавала, в 70-х я хотел бы апынуцца в той час, калі это еще было яшчэ лепш, чым зараз. У нас захавалася, ну, кажуць, кожны раз все этнографы кажуць, все, это уже апошні, запишет сваім этих бабуль, это апошні. Вот так пачыналі там конец 19-х, еще калі писали толькі тэксты, потым там 20-й пачатак, сярэдзіны, все это апошня. І я зараз приезжаю, таксама чую этих бабулек, які ж там 30-х гадоў, і все, это апошня, больше нічога не будзе. Але прыязджае праз нейкі час, і тыя, хто там 40-х гадоў, 50-х, яны спяваюць. І вось эту традыцыю, нітачку, яны працягваюць. І в наших выданнях хацелася больш, канешне, пазнаёміць людзей з самымі старымі, самымі такімі унікальнымі запісамі, калі можна было пачуць, вось такога ўжо не пачуць. Напрыклад, мужчынскі ансамбль, гурт з вёскі Тоніш, і той же вядомы Степан Дубейка, это наш просто народны шаляпін, які просто спяваў так, што аж грымелі сцены. І вось пачуць гэты гурт, калі вось выходзяць там 6-8 мужикоў, там, я кажу, параўнаць можна толькі з грузінскім нейкім ансамблем ці хорам. Ну так, больш спевы асацыююцца з жаночым. А у нас мужчынская вельмі развітая традыцыя была. І, напрыклад, хочацца людзей з гэтым знаёміць. Часам не ведаюць, часам, о, нічога сабе, у нас мужыкі спяваюць, так, канешне. І больш за то з'явіліся маладыя гурты, якія працягваюць і вучацца па гэтых самых запісах, як спявалі дзяды, і вось спрабуюць эту манеру данесці выкананне. Цудоўна. Вы ўжо сказалі пра вашыя праекты «Вуры», «Спеўны сход» і пасля «Традыцыя». Так, хацелася падрабязней пра «Спеўны сход». Як ён пачынаўся, з чаго ён пачынаўся, на якім этапе ён зараз? Ці ставілі вы нейкія мэты, калі вы яго пачыналі і дасягнулі таго, што хацелі? Заўсёды я пачынаю нейкі праект да канца не уяўляючы, да, што з гэтага, ну, хацелася бы так, але да канца яшчэ цяжка ўявіць, там, в нашых умовах, як жа ён пройдзе далей, ці васпрымуць яго людзі, колькі будзе чаго. Вось мы прыдумлялі гурт «Вуры», мы просто зацікавілись, мы паспрабавалі, і я не мог бы поверыць, што вось уже нам 9 год у гэтым годзе исполняецца. Со «Спеўным сходом» у меня была мэта вельмі простая, і сабраць людзей. Мне хацелось паслухаць, што ж будзе, калі я зусім тады не ведаў пра праекты, як у Балтыцы, там «Спеўнае поле», калі спявалі, вось канец 90-х, калі збіраліся людзі, спявалі разам. Я пра гэта не ведаў. Просто мне хацелася падзяліцца з людзьмі, хацелася з імі праспяваць песню і пачуць, што адбываецца за цуд, калі спявае там не 5 чалавек, а вось натоўп. Там 100-200. У меня была мэта, каб заспявала нашу народную песню, ну, человек 500. Я думаю, эта мэта уже давно досягнута, там, пасля першых гадоў наших сустрэч, калі былі фестывалі, калі была камяніца, і людзі спявалі. І якія гэта нараджае пачуцці, вельмі калі моцныя. дасягнута? Але вось самі мэты з'яўляліся ўжо падчас. Напрыклад, спачатку проста мы заспяваем песню, потым, канешне, адукацыйная частка. Хацелася у людзей вучыць традыцыі, так, вучыць, напрыклад, розным тэмам. Спачатку это былі народныя, мы сёння спяваем восеньскія песні, потым веснавыя, потым у нас каляды і так далей. А далей захацелася традыцыя наша багатая, то есть это крыніца, якая неисчерпальная просто. І у нас з'явіліся іншыя тэмы, манюшка, агінскі. Я сабе сказаў, што, ну, а чаму? А Магінска таксама можа кожны заспяваць. Все такі, да не, это ж складана, это уже там высокая класіка. Не, ёсць нават прыклады, і як людзі просто першыню прыходзяць, мы распавядаем, заўсёды на кожным сходзе ёсць госць, які больш дасканала ведае тэму, таксама распавядае. І мы выконуем Агінскага. Вось першага разу людзі выконваюць. Тут не стаіць задача. Таленты. Тут не стаіць задача, каб все там адразу так опа і лепшыя вакалісты, лепшыя спевакі з'явіліся. Не, важна дакрануцца да гэтага, пазнаёміцца з гэтым, ісці далей. Напрыклад, «Спеўны сход» стаў такой прыступачкай, да, для розных калектываў, для розных аб'яднанняў. Там вось просто збіраюцца людзі самі пісаць і спяваюць. Они побачили, что да, что, конечно,
І гэта не патрэбны там Сяржук, які кожны раз там давайте збіраемся спяваць. То есть людзі разумеюць, ну так, это было заўсёды, чаму не? Давайте збірацца спяваць. І мы ішлі, дасягнулі нейкіх высот па колькасці людзей, прашлі тэмы розныя. Мы стварылі свой сайт, які называецца спевы.бай. Можна знайсці і на сённяшні дзень тэмы, які цікавыя, там знайсці, паспяваць разам, спампаваць сабе нейкія запісы, ноты і так далее. Мы гэты сайт дапаўняем, і вось такое дасягненне. Але што далей? Хочацца, каб ініцыятыва працягвалася, мы паспрабавалі рабіць яе ў рэгіёнах, і адгукнуліся рэгіёны. У Магілёве, на жаль, так і не зрабілі, але трэба падумаць. Ну, сёння ж будзе спроба. Ну так, але это такія разовыя, а мы запускалі сходы раз на месяц. В кожным горадзе, в які мы взяли, у нас 6 гарадоў было. І паспрабавалі, як гэта ідзе. І людзі прыходзяць раз на месяц, новая тэма, збіраюцца, спяваюць, знаёмяцца. Ну, у нас все наперадзе, мы можам падтрымаць гэтую ініцыятыву. Добра, дзякуй. У 2018 годзе вы з'ехалі ў Польшу на навучанне. Наколькі плённыя былі вынікі вашага навучання? Што з новых ведаў вы адкрылі для сябе і сталі ўжываць у сваёй творчасці? Самае галоўнае, што я пазнаёміўся з фольк-тусоўкай такой польскай. Я наведваў розныя фестывалі, я назіраў, як адбываецца ў іх фестывалі традыцыйнай музыкі. У нас пра гэта, ёсць, чулі, да, там фольк-фестываль. Это выходзяць гурты, часцей за ўсё это нейкія такія, якія выконваюць музыку народную, на гітарах іграюць, там нешта спяваюць, ось такое было выяўленне. Тое, што назірал у Еўропе і ў Польшы, гэта музыкі традыцыйныя, значыць, музыкі традыцыйныя, з'яўляюцца этой самай бабулі, вясковыя музыканты, а з імі разам сядзяць моладзь, і таксама на іх скрыпачках, на цымбалах, але пераймаюць эту традыцыю. І розныя такія цікавыя калектывы. Мой прафесар, у якога я стажыраваўся, гэта Пётр Дайліх, адзін з вядомейшых этнамузыколагаў Польшы. Ён вельмі паважае і разбіраецца і ў беларускім фальклоры. Яго словы былі такія, што польскі фальклор у параўнанні з вашым это толькі рэха. То есть наколькі у вас багата культура, што это неспынна проста. І ездзіў з ім розныя фестывалі, назіраў. І гэта мне дапамагло стварыць в Беларусі такі фестываль. Мы у 2019 годзе упершыню з камандай традыцыі арганізавалі свой фестываль, двухдзённы фестываль традыцыйнай музыкі «Раёк». І вельмі добра прайшло ад лірнікаў, якія выступалі, дудары, калектывы аўтэнтычныя з Палеся, і бабулі, і дзядулі, іх там каля 10 было розных. Потым сучасныя калектывы, і гэта вельмі нейкая новая хваля такая пайшла, і мне это спадабалася. Ну і, канешне, мне дапамагло вывучыць польскую мову, калі мы валодаем яшчэ адной мовай. Гэта нам дазваляе камунікаваць з людзьмі і знаходзіць новыя кантакты, сувязі. Напрыклад, я дамаўляюся і па сёння, каб нашы гурты удзельнічалі ў фестывалях польскіх. Тады мы прапаноўваем нейкія калектывы нашы, яны выступаюць, і гэта такі абмен. Польскія калектывы прыязджаюць да нас. Размаўляючы пра фестывалі, з'явілася інфармацыя сёлета у ліпені, па-мойму, што вы зладзілі веселье-фэст у народнай традыцыі. 10 жніўня. Но я паглядзела ўчора інфармацыю ў інтэрнэце, неяк яны, напэўна, экстрасэнсорна наперад гэта было. Таму што 8 месяц, 8, так? 8 гэта і жніўні, так. І вось у звязку з гэтым некалькі пытанняў. Першае, наколькі цяжка было зладзіць вось такое веселье, таму што я магу сказаць, што ў 2011 годзе я сама ладзіла веселье у народным стылі, але на той момант гэта было, асабліва для рэгіёна, амаль што немагчыма. І гэта я прыклала агромністыя высілкі
тады, каб гэта атрымалася нейкім чынам. Насколькі сітуацыя змянілася зараз, і зноў жа гэта быў фэст, і я ведаю, што частка людзей прыйшла па квітках паглядзець, як гэта прайшло для вас, якія эмоцыі вы атрымалі, і гледачы атрымалі, і все ўдзельнікі. Гэта быў такі першы эксперымент, і зноў-такі, каб вяртаць нашу традыцыю. Я стаміўся ад гэтых псеўда-вяселляў. Ну, кожны, канешне, ўправе выбіраць, якой ён хоча. Ну, можа, не ўсім падабаецца там, калі не гучыць музыка ў калонках, калі на сталах толькі самагон і беларускія стравы, камусьці, ну і там нейкі наливочки, камусьці хочацца больш там, еўрапейскі, конечно, не выключаць такое, але сваё трэба ведаць, сваё трэба шанаваць, і як свой час іншыя краіны робяць, они заўсёды элемент сваёй самабытнасці, элемент сваёй культуры, ён паўсюль, не толькі там на сшытках там і так далей. І я, назіраючы, як адбываецца вяселле ў той жа Чэхіі, заўсёды ёсць частка традыцыйных абрядаў сваіх. А я захацеў зрабіць так, каб ад пачатку да канца все прытрымлена было традыцыі, і калі малады прыходзіць у хату да маладой, потым як выкупы, потым як яны едуць на заручыны, там, ну і так далей, все по сцэнару. Але гэта толькі, можна казаць, мы прэзентавалі збольшага першы дзень вяселля. І часткова другі мы паказалі, было некалькі абрядаў, калі ўжо малады вярнуўся з першай шлюбнай ночы. Але як заўсёды гулялася, вяселле гулялася тыдзень, 3 дні як мінімум. У хаце маладой, у хаце маладога. Потым, это ж цэлы цыкл. І, канешне, мы не рабілі запоіны. Это частка, это еще папярэдняе, што вось. Але ўсе людзі ўпершыню пабачылі, як все ж такі упрыгожваецца каравай. Што гэта цэлы рытуал. Людзі не пабачылі, як пякуць каравай. У нас калектыў быў з вёскі леснікі, сёстры Лук'яновіч, яны гэту традыцыю працягваюць, як пякуць каравай. Калі там воду трэба, просто плечо там со спевамі, там руки помыць, там кожны пэўны момант мае свой сэнс. Кожная дэталь, кожны там момант гэты, да. Але людзі пабачылі, як упрыгожваюць гэта, робяць шышачкі, як гэта вось гэты кветы робяць, і гэта все суправаджаецца спевамі. Прыкладна за одно вяселле больш за 200-300 песен магло прагучаць розных. Ну і, канешне, хацелася адчуць гэту традыцыю, каб было весела. Слово вяселля весела. І сапраўды было так весела, што все, ну, адчулі гэта, да, не просто там, так, это першае застолле, потым першы танцавальны сет, потым віншаванне ад бацькоў, потым яшчэ танцавальны сет. Не, тут было так, што ўжо все селі на застолле і все спяваюць. І сапраўды, гэта трэба вяртаць, таму што ў гэтым была моц, у гэтым была інфармацыя, код ад нашых продкаў. І не выпадкова, да, што мы далучаемся да гэта, мы атрымоўваем яшчэ больш. То есть мы зноў вяртаемся да таго, ад чаго мы адракліся. Дык усё ж, наколькі гэта было складана? Арганізацыйна. Арганізацыйна самая складанасць тое, што, па-першае, што гэта недалёка ад Белавежскай пушчы, это сядзіба Стулы, і туды трэба было дабрацца. Туды трэба было дабрацца і арганізаваць все трансферы, як там людзі туды будуць прыязджаць, потым прыдумляць начлегі, там парковкі, ўсё такое. Таму што там эта сядзіба, там ужо ў вёсцы ніхто не жыве. То есть апошні жыхар быў вядомы наш драўляны разьбяр, гэта Тарасюк. І вось ён калі сышоў, там ужо нікога не жыве. Таму і, можа быць, і атрымалася такая атмасфера несапраўднасці, без надуманасці, калі ў горадзе это рабіць зусім па-іншаму. Дзякуй. Яшчэ одно пытанне пра замежжа. Вы гастралявалі, і ў Амерыцы былі, і шмат яшчэ дзе за мяжой. Ці ёсць попыт на выступ менавіта ў нацыянальным рэпертуарам, і ўсё ж гэта не масавая культура? Як гэта ўспрымае замежны слухач? Адразу адказ, я бы там не быў бы, калі
не было попыту на гэта, і калі б это не было цікава і папулярна, калі я выступаю, напрыклад, в Чикагском універсітэце ці в том же в Бостоне был в універсітэце ці в клубе нейкім, я пераважна выконваю толькі народнае. Я раблю таксама на экранах показываю кавалачак вось фільм песні старой Европы, это Воля Демка, режиссера, яка всей этой жыве наша беларуска, дзе якраз па-ангельску там трошки ёсць інфармацыя про то, вось адкуль там традыцыя спеву такая. Ёсць у меня такая адукацыйная частка. І я выконваю на ліры творы, я выконваю на дудачках, все расказваю, інтэракцыюемся з людзьмі. І вельмі моцная актыўнасць. То есть людзі рэагуюць, людзі танчуць, людзі запытваюцца, потым фатаграфуюцца з гэтым. І я прыйшоў да высновы, што толькі так, толькі з нашай адметнасцю, толькі з нашай традыцыйнай культурай, спевамі мы будзем камусьці цікавымі. А прыехаць туды і спяваць папсу, і ніхто не зразумее, нікому не цікава. Ці прыехаць сыграць тоже рок-н-рол, там джаз. Ну, там такога столькі было. А вось гэтага не было. Ліру они ўпершыню побачылі, што за дзіва інструментам. А аўдыторыя гэта ў асноўным маладыя людзі ці больш сталага веку? Розныя, в залежнасці дзе, таму што было вельмі шмат канцэртаў і такіх святочных, і фестывальных, і проста, вось кажу, у ліцэях там ці універсітэтах, в залежнасці да публіка. Але все цікавяцца, і моладзь добра рэагуюць. Той же в Афінах, штат Ахайо, там я выступал в клубе, где там моладзь от 17 до 30 такого ўзросту. Я толькі пачынаю граць, і не адразу скакиваюць, пачынаюць плясаць, танчыць, рэагаваць, падпяваць і все такое. То бок яны больш разняволеныя, чым мы? Ёсць такое. Вот прыклад, выступалі на калядах у рэстарацыі ў Мінску, і нам трэба, сказалі, больш людзьмі інтэрактывіцца, і вот сядзяць там публіка розна, першы раз заходзім у залю, я так адышоў там, і сядзяць афраамерыканцы, і потым, такі блізка там, як зразумела, мы пачынаем спяваць калядную песню, і хто спявае, як вы думаеце? То ў Мінску была рэстарацыя. Спяваць афраамерыканцы. Сидят там беларусы, что-то, нет, нас не чупайте, мы будем сидеть так. Але бываюць розныя, бываюць, трапляюцца кампаніі, які добра рэагуюць. Але не хапае, сапраўды беларусам не хапае, першае, гэта гэтай самай разняволенасці і свабоды, унутранай свабоды. Каб не думалі пра тое, што сусед скажа. Вот калі так павернуць, што скажа сусед? А калі я прану гэту штуку, што скажа сусед? А калі пачну першым спяваць, это што падумаюць? Можа, я не добра спяваю. Вось гэтых столькі думак, можна проста паспрабаваць і ўсё, і зразумець, што б вы не рабілі, вы ўсё роўна, это вы, тым-то і унікальнасць. Ну, конечно, полюбіць сваё. Можна не слухаць у навушніках аўтэнтыку, але можна ведаць, паважаць, любіць і казаць, што мы адны з самых крутых. Вось у нас дзе яшчэ па суседству захавалася столькі песен, як не ў нас. Ну вось вы кажаце, за мяжой все так цудоўна ўспрымаюць. А як справа ў Беларусі? Як з канцэртнай гэтай, як успрымае публіка, наколькі ёсць цікавасць да гэтай тэмы, якія пляцоўкі, можа быць, на якіх пляцоўках выступаеце? У нас ёсць адна самая такая складаная тэма, гэта арганізаваць канцэрты. То есть нас трэба падаць гастрольнае пасведчанне, каб там все не перапужаліся этой беларускай мовы, што вось мы прыязджаем, это ж хто это з беларускай мовы? Ой-ой. Той же Америка, ты вось хочаш канцэрт, ідзеш в любы там клуб. Можна? Там, які дата? Ну, давайте прыходзьце, арганізуйце, занимайтесь квіткамі. Квіткі занимайте. То есть даецца, займайся, хочаш, занимайся. Іншая справа, там былі канцэрты, дзе мне мала людзей было, тому што мне там не ведаюць, і трэба, конечно, укладацца в рекламу і так далей. Калі арганізоўваць на публікі шмат, там самі все, то это одно. А калі сам арганізуеш, это іншым. Але бываюць у нас складанасці тут в Беларусі, што
ну, трэба самому арганізаваць, прайсці ты все паперкі падпісаць, все ты ўзгадненні, а потым яшчэ самому рэкламу зрабіць, а потым яшчэ квіткі прадаць, а потым яшчэ і выступіць. Вось такая складаная. І бывае просто не хочацца. Бывае, ну навошта я поеду, там, з'езжу в Польшу, мне там прасцей, меня запросили. Таму прасцей, конечно, у Мінску арганізаваць все, таму што там больш клубаў, больш ужо і нейкай вядомасці, там з маім калектывам мы можам там уже дакладна там некалькі клубаў, дзе мы уже не раз давалі сольныя канцэрты выступіць. Ці калі запрашаюць, так, то в іншы хочацца ездзіць, вельмі хочацца выступаць в іншых гарадах. Вось в Магілёве з радасцю, то есть з гуртом, падаецца, нават і не выступалі мы, можа быць. Я сольна выступаю, прыязджаю, тому што адному прасцей арганізавацца, там сабрацца. Таму, а публіка часам просто не ведае. Мы выходзім, выступаем у Берасці, там сольны канцэрт даем, людзі, напрыклад, большая частка упершыню, хто прыйшлі на падобны канцэрт, але прыйшлі ў філармонію, і ім цікава таксама, о, это у нас такія інструменты, ого, і такі, нічога сабе, цікава. Ну, па телеку не паказваюць же пра гэта. Там ці паказваюць там з іншага боку. А вось сёння быў так званы ранішнік з дзецьмі. Вось ён прайшоў, наколькі малодшая аўдыторыя, яна хутка ўключаецца, як яна ўспрымае, асабліва гледзячы з таго пункту, што гэта ўсё ж на беларускай мове, ўсё ж аўтэнтычнае і, можа быць, крыху для іх незразумелае. Дзеці ёсць дзеці, і калі в ЗША, напрыклад, таксама я казаў, давайце, там былі сем'і беларусаў, і кажу, ну што, будзем рабіць розныя сустрэчы на аснове нашых традыцыйных гульняў, спеваў, там, ну яны хочуць, каб дзеці чамусь там вучылись. І першае задалі пытанне бацькі. Они ж не зразумеюць беларускую мову. Мы вот, чтобы только им бы хоть русский не забыть. И вот они все по-ангельску, повсюль ангельская мова, в школах, в садках. Як они не разумею? А дети есть дети, они все разумеют. То есть дети все пришли, и все я с ними по-белорусски все не разумели. И то же самое на Ялинце. Никто нават ни разу не спытал, а что это значит, что нам робить? Потому что есть мова музыки, есть мова наших гульняў, есть мова традыцый, и по-другое, что моя теория, что ну, мы на этой земле народились, то нам сама земля допомагает. И подсвядома я в свой час таксама по-беларуску не размаўляў. И першие книжки Краткевича я читал со словником. Але я разумеў, что калі я тут нарадзіўся, калі я адчуваю себе беларусам, гэта у меня ў глыбіні ёсць. И оно пошло само. То есть я начал спробовать размовлять. Больше, конечно, это сором разбить у себе, да, чтобы там не думать, да, а может дрэнна размовляю. Часом и сами ось люди, они кажут, ой, ты помылку там зрабіў, ці супер такие беларускамоўныя, які там правильно по-беларуску будзе слова не так, а вось так. Але гэта таксама робіць блоки. Ось вельмі шмат у нас блокаў ад садкоў да школ, калі прыходзіць да мяне вучыцца там ужо такія тетечки, дядечки во ўзросце и боятся спевать, вот так трясутся, кажу, откуда это все. Ну, в школе сказали, что у меня нема голосу, там, ці слыху. Вот это комплекс до конца життя. Все, яны не вырашаюць твой лёс, там, ты хочешь спевать, спевай. Душа гучыць, и никто этому не перашкодит, никто не забароніць. Ну, а вот калі у тебя нема слыху, там, ці голосу, кто такое сказал? Ну, ёсць кожнага і голас, калі мы размаўляем, то і ёсць і голас і для спеву. Калі не мы, конечно. Таму не трэба нікога слухаць, трэба рабіць, спяваць, гучаць і не бояцца. І бацькоў нават часам не слухаць тым дзецям, потому что это бацькі вдалбліваюць там, да, что ой, ты там, можа, это беларуская праграма, ты не зразумееш. Дзеці все разумеюць. І дзеці за свой 8 год працы в філармоніі, напрыклад, в 18-му я звольніўся, я побачыў розных дзяцей, ад там вясковых, гарадскіх, там. Таму дзеці, калі ім цікава, то яны это адчуваюць, яны шчыра рэагуюць. Калі яны сапсаваны там мабільнікамі, тэлебачаннем, ці ну это все ад бацькоў, сур'ёзна. Вот як арганізоўваць гэта бацькі, так і будзе. Але хай пакрыюцца мінскія дзеці з апошніх маіх назіранняў, вот сённяшнія дзеці былі больш
такія зацікаўленыя, разняволеныя, і ну, мне было вельмі прыемна выступаць, і як яны это ўспрымалі, не гледзячы ні на што. А чаму важна падтрымліваць і папулярызаваць менавіта народныя спрадвечныя танцы, музыку і спевы? Бо ёсць такое меркаванне, што гэта такая частка культуры, як музейны экспанат. Дзесьці паказаць, выставіць як сувенір і пасля схаваць у куфар. І я вже казаў не раз і ў нашым інтэрв'ю, што на жаль, не все разумеюць, на жаль, часам гістарычныя часы ідэалогія дзяржавы, яна рабіла так, каб гэта традыцыйная культура сышла ў забыццё, да, там, рознымі метадамі, там, што гэта не модна, там, гэта сялянства, напрыклад, як зніклі лірнікі. Ну, трэба, каб это знікла традыцыя, і все, абвінілі ўсіх лірнікаў в брадзяжнічестве, што вось они папрашаюць грошы, а яны спявалі там духовныя тэксты, і таксама они вось пра Бога спяваюць, і все забараніць, это секта, гэта брадзяжнічество, і все, эта традыцыя знікла. Вось, потым спевы таксама, ну, это не нейкі все сумныя, вось это паўсюль сядзіць у людзей нейкія сумныя песні, гэта спецыяльна зроблена, гэта зроблена таго, каб ну, гэтага не было. А што, ну, вось, што ёсць наш традыцыйны код, да? То есть хто мы? То есть в наших песнях, в наших танцах, в нашей традыцыйнай культуры схавана вся інфармацыя, хто мы, адкуль мы і якія там былі мовы. Взять какую-нибудь песню там з Магілёўшчыны, взять песню там з Віцебшчыны. Там гучыць яшчэ мова. То есть мову на вуліцах не пачуць, в песнях нагучыць. Словы, якія нават не выкарыстоўваюцца. І што зрабілі палякі? В 50-х годах скончылась вайна, они взяли машину, апаратуру, якая была на радыё, і паехалі, запісалі весь фальклор, які ёсць в Польшы. Яны сабралі всю Польшу праз фальклор. І гэта іх зараз гонар, зараз яны там выдалі столькі кніжак і працягваюць выдаваць і выданняў, і дыскаў, і цяпер па этих запісах вучацца і в школах, па этих запісах спяваюць, і это все, яны захавалі сваю традыцыю і яны адпусцілі, да? Людзі, можна казаць, яны і мову вывучылі на гэтым, сваю гісторыю, і таму яны такія: я поляк, хто ты єстиш, поляк малый. Кто-то, да? То есть у людей есть гонор за свое. У нас з-за того, што нешта прытрымліваецца тых думак, што не, мы такі нейкі недасканалы, у нас лапці і саламяныя шляпы, то у нас не вельмі, вось у суседзей лепш. Вось это вбілі, это схавалі людзі і працягваюць гэта. Не, зразумейце, што вы самыя самабытныя вось па-свойму, што вашы песні такіх няма. Ну, тут, кажу, колькі ўжо ў спіс ЮНЕСКО занесена нашых абрядаў і традыцый, колькі нематэрыяльнай каштоўнасцю таксама вырашылі. Напрыклад, ёсць такія абряды, якія проста толькі ў нас. Той же жаніцьба цярэшкі взяць там, ну і Вялікдзень, ну гэта ж проста каштоўнасць. І пры гэтым вы казалі, што прафесор вам казаў, што все-таки у нас больше... Ну, гэта сустракае не раз, калі пачынаць па-беларуску размаўляць японцы, там, гішпанцы, это ўжо вядомая тэма. Ім так падабаецца эта мова, наколькі меладычная. І толькі частка беларусаў там: ой, не, я не магу размаўляць па-беларуску, то есть і мне не ведаю, што. Ну, вось з гэтым трэба працаваць. А з гэтым трэба працаваць праз школы, садкі і іншае. Яшчэ одно такое важное пытанне, як камерцыялізацыя культуры і фальклору. Тут ёсць розныя, часам нават дыаметральныя пункты погляду. Хтосьці лічыць, што гэтую частку на ёй нельга зарабляць, наадварот, трэба ўкладвацца туды, каб пашыраць, і ніякім чынам, што гэта як парушэнне нейкага коду ўнутранага. Як вы ставіцеся да гэтага? Ці лічыце вы, што гэта можна камерцыялізаваць, што на гэта можна зарабляць? Канкрэтна, калі толькі на гэтым зарабляць, это немагчыма, як, в прынцыпе, жыць толькі з адной музыкі. Можна, але это будуць невялікія грошы. Але гэта не трэба ставіць звыш задачы. Вось, я буду это рабіць толькі для заробку. Але можна паставіць звыш задачу, што гэта будзе прыносіць мне
пэўны заробак, да, ці пэўную узнагароду за то, што я раблю, як любую працу я выконваю з любоўю, і гэта мне прыносіць там і задавальненне, і прыносіць нейкую капеечную. Калі ж мы даем канцэрты, канешне, мы працуем, калі мы выдаем кніжку, таксама кніжку набываюць і купляюць. Палякі зрабілі цікава, зноў кажу пра Польшу, згадую, тому што я там пражыў 6 месяцаў. Ну, могу про Америку распавесці, што, як гэта адбываецца ў іх. Напрыклад, па сённяшні дзень на канцэртах выстраиваецца чарга людзей, якія набываюць дыскі. У нас ужо дыскі амаль што не. Яны набываюць гэты дыскі, яны гартаюць эти тэксты, чытаюць это все. Таму што в інтэрнэце на халяву не атрымаецца нейці знайсці. То есть можно, конечно, вот Америка, например, да, они сделали все лічбовое, да, то есть ты хочешь музыки, але набудь яе на Spotify, на iTunes, так само платформа, але такие уже интернет-платформы. Але ж я все равно того часу, коли мне цікаво погортать, то есть я беру книжку, гортаю, там тексты, вокладка, фотоздымки, и вот там есть флешечка, ці диск, ты это слухаешь, и вельми класна. І таму гэта прыносіць прыбытак, з гэтага жывуць, нават людзі выдаюць, папулярызуюць, людзі ходзяць на канцэрты. То есть это все звязана. То есть імпрэзы, выданні, розныя мерчы, да, там прадаюцца розныя там кашулі, там нейкія, ну, што заўгодна. Ну, звязаныя з тэматыкай, да. То есть можна, ну, як камерцыялізаваць гэта магчыма. Нават правядзенне камерцыйна розных вяселляў, это таксама может быть. Што вось на весельях ёсць попыт. Таму што, ну, типа не раскручана, яшчэ людзі жывуць кавер-бэндамі, але пройдзе час, і гэта будуць яшчэ больш жадаць. І часцей за ўсё, калі прыязджаюць замежнікі, там выходзіць замуж дзяўчына з Беларусі, ці наадварот, хлопец з Беларусі, канешне, прыязджаюць у Беларусь, ці дзесьці у замежжы хочуць нейк зрабіць беларускае вяселле, ці хоць кавалачак, ці частку. Таму я не раз быў на такіх, калі мы ў Варшаве выступалі і ладзілі абряды грузінска-беларуская сям'я. Это цікава вельмі, да, дзе прадстаўлена культура, традыцыі. Хацела б закрануць яшчэ одно такое важнае пытанне, як увогуле беларускасць. Прычым не толькі у справе культуры, а ў прынцыпе беларускасць і беларускамоўнасць. Зараз русіфікацыя набыла межы, скажем так, катастрафічныя, я б сказала. І, напрыклад, для дзяцей зараз часам гэта як замежная мова. Што вы думаеце, трэба рабіць, як дзейнічаць для таго, каб змяніць нейкім чынам сітуацыю? Па-першае, больш рабіць ухіл на адукацыю дзяцей. Садкі, школы і так далей. Калі дзяржава гэтым не зацікаўлена, то трэба самім спрабаваць адкрываць свае установы. Вельмі шмат прыватных садкоў у Мінску, напрыклад. І там нават дзесьці ёсць канкрэтна беларускамоўна, а дзесьці, дзе проста, каб дзеці ведалі некалькі моў. Там ёсць ангельская, расійская, беларуская. І вот яны, в прынцыпе, зразумеюць і беларускую, а потым они падрастуць, будуць вырашаць, якая будзе іх асноўная, астатні такі дадатковы. Я думаю, не жаліцца, не плакацца, не там пакутваць, да, ай, все у нас. Не, рабіць максімум. Калі кожны чалавек штосьці для этого зробіць, каму гэта баліць, да, то вынік будзе добры. Больш адукацыі, больш нейкіх там кніг, выданняў, так далей. Таму што на сённяшні дзень яшчэ ёсць праблема, што не маем нейкіх этих пособий, там их называют, да, для навучэнняў, да, там в садках, там ці в школах не маюць нотак дзіцячых песен беларускіх. То есть все, что написала в советских, там есть минимально там с бульбы клёскі, с бульбы каша, але детям это не цікава. Я сам это назирал, и есть у мяне нават, ну, кажу, як у мяне, так и у іншых, так и у мяне, что робятся вялікія такие проекты, это там написать симфонию, там оперу, як пишут композиторы, але час на нейкі бірулечкі дзіцячі у них нема. Ці, напрыклад, я даю там вялікія сольныя канцэрты, а зрабіць для дзяцей, ну, уже калі час ёсць, да, там, это трэба
мець і час, і жаданні, і все такое. Таму часам вось мы робім нейкія глобальныя праекты, ну, і іншых народаў таксама. Они робяць там, выдаюць шмат дыскаў, але дзіцячых там не шмат, напрыклад, такога плану. І, ну, трэба больш сучасных такіх матэрыялаў. Чаму дзеці не любяць чытаць там беларускую кніжку, ну, они берут там какую-нибудь красную шапочку, там, супер иллюстрованную, а белорусская такая некая ось по школьной программе книжка там такая, ну, зусім непрывабная. Але у нас ёсць вельмі шмат зараз выданняў прыгожых, цікавых, часопісаў, там все. І зноў-такі бацькі, калі бацькі ў гэтым зацікаўлены, дзеці будуць. Ну, ни в коем разе не там наезжать там, давай, ты повинен там некого где-то не быць дыктатарам, да, вось тады будзе наадварот, дзеці будуць нецікава, ці наадварот, то супраціў будуць ісці. Ну, але гэта трэба падаваць так, праз любоў, праз гонар, праз павагу, і нават калі вакол там все па-расійскую мову, ну, па-рускі размаўляюць, то проста даносіць і распавядаць, што а гэта наша спрадвечная мова, а гэта нашы спрадвечныя песні, а гэта наш скарб. А дзецям вельмі заходзіць, і фальклор наш, калі яго якасна прыгожа падаваць, і цікавыя казкі, таму што фарміруецца уяўленне свету праз казкі у дзяцей. І часам, вось, што мы чытаем, ці што мне чыталі, это ж все равно пераклад з беларускай мовы. Це ж вядомая казка, як там Піліпка сынок, там, ці там пра лісу ваўка, там, это все беларускія казкі, там вот вёскі распавядаюць. А такое яшчэ звязанае з тым, што вы сказалі, такое пытанне, што вы кажаце дзейнічаць. Трэба развіваць неяк у народзе вось гэтую, у людзях гэтую прагу да дзейнасці, таму што вось вы сказалі, што не хапае матэрыялаў для там дзіцячых садкоў, напрыклад, але я не пагаджуся, напрыклад, таму што я сабрала агромністую калекцыю матэрыялаў, і ёсць вельмі шмат, напрыклад, я вельмі люблю калыханкі, ёсць вельмі шмат калыханак. Вось проста у мяне там 3 племяннікі, і я сестры кажу, сябрам кажу, берыце столькі і нотаў, і ўсяго. Але прасцей адмахнуцца і сказаць, нічога няма, чым гэта пашукаць. Вось як вось гэта? То бок з маладымі людзьмі і з дзецьмі трэба, канешне, працаваць, але каб працаваць, трэба, каб бацькі гэта рабілі, і не толькі бацькі, ва ўсіх сферах хтосьці гэта хацеў рабіць. А такіх людзей пакуль што, на жаль, не так багата. А ёсць выканаўцы, сапраўды, у нас такіх адзінкі людзей, хто зацікаўлены, і вось дзякую ім нешта адбываецца, да? Але збольшага, хто працуе там у дзяржаўных установах, гэта выканаўцы. Ім сказалі, паставь подпіс, они паставяць. Таму і самі хутчэй за ўсё не будуць свой час губляць. А калі ім прыйшло там 20 тысяч гэтых асобнікаў такіх кніжак, да, вось гэта для дзіцячых спеваў і гульняў, вось кожны садок раздалі, і они будуць ляжаць і ўсё. Чаму ва ўсіх установах, будь то сад, будь школа, нейкім бокам заўсёды 9 мая узгадваецца. Вось там сидзіць першакласнік, ведаеце, якая самая важная падзея на год, і ўсім вдавліваюць 9 мая, 9, ну, это адкуль ідзе ўсё. Таму, калі вось проста тым гэтым самым, хто проста выконвае сваю працу, этим всем настаўнікам, які кажуць, ну, няма нічога, да, то есть, вот, ёсць, бярыце, да, рабіце. Калі хоць адзін з бацькоў тых самых, якому лянотна, хоць запытае, так, чаму ў вашай праграме няма ніводнай песні па-беларуску, чаму так, там, у вас же ёсць там кніжка ці што там. Вось калі вы скажаце, то есть, іх трэба за імі таксама кантроль. Моніторинг на всіх узроўнях, так? Ну так. А то ім так, выканаць працу, трымаць свой аванс і все. Каб менш працаваць. Ну вось, я ведаю, што вось зараз вось гэты час, перад калядны, і я маніторыла, я ведаю, што вось у мяне 3 племяннікаў, і яны ходзяць у дзіцячыя садкі, то бок ёсць штосьці яны, там капелюшы, штосьці прыносяць, але каб гэта была жывая мова, я так не думаю. І я там включаю мультики і все астатняе, і таму, мне здаецца, вельмі шмат фармалізму
То бок вось галачка ёсць, трэба правесці ў такі вось, але насамрэч, каб яно ішло, калі яно ідзе ад душы і зацікаўлены чалавек, яно ідзе зусім па-іншаму, чым калі вось у нас на афіцыйных святах з'яўляюцца вось гэтыя, як вы кажаце, у стылізаваных касцюмах са стылізаванымі песнямі, якія, можа быць, не несуць душы. Ну так, дзецям патрэбны яшчэ прыклад. Калі прыклад, гэта іх бацькі, калі ў іх сям'і. Ну, я не раз назіраў сем'і, які там вырасталі дзеці, якія паважаюць, любяць беларускую мову. У них бацькі там, у них традыцыя падтрымліваецца, яны калядуюць, ведаюць все. І настаўнікі таксама, ёсць сапраўды такія, ну, вельмі ад Бога настаўнікі, проста, ну, яны на сваім месцы. Калі яны любяць сваю працу, калі яны ведаюць. Ну, я нават і нейкі кастынг, канешне, сярод настаўнікаў патрэбны, да, што яны ведаюць. Не проста прыйшлі, вось я па размеркаванню і ўсё, няма куды падзецца, я буду этих дзяцей несчастных вучыць. Менавіта не павінны любіць гэта, не павінны ведаць і разбірацца з тым, што яны робяць. Калі не выкладаюць музыку, то трэба ўсё ж такі на аснове нашых традыцый, а не проста там взять там нейкі падручнік, там 80. Ну, зараз в основном больш на аснове рускай традыцыі, мне падаецца. Ну, я зараз не заглядаў у падручнікі. Але, ну, гэта, ну, я лічу, это здзек над нашай культурай, калі мы маем багацейшую просто традыцыю, багацейшую просто песенны рэпертуар, браць там і спяваць там песні суседзяў. Ну так, мне здаецца, это вось то, пра што вы казалі, гэта нейкі комплекс, который у нас складзены, таму што калі дзіцю не кажаш, што ты не зразумееш, ці штосьці, мне кажуць, размаўляй па-руску, я кажу, все зразумеюць, не перажывай, і все разумеюць. Галоўнае, не праграмуйце дзяцей, людзей, трэба на вось пазітыў, на дасягненні, тады ў іх ідзе, яны расцвечваюцца. Ну так. Дзякую вам за такую цікавую змятоўную размову. Жадаем вам поспехаў. Завітвайце да нас часцей. Дзякую, што былі сёння з намі. Дзякую за вашу увагу. Магчыма, мы працягнем нашу серыю нашых інтэрв'ю з іншымі удзельнікамі. До сустрэчы. Фу, Господи. Я думала, 3 разы я думала, что я упаду, просто сгублю притомность. У меня так начинала кружиться голова, и я все думаю, боже мой, я некий робот. Ой, фу. Сидели, была еще лира. У нас это больше развито в народной культуре, вельмі распаўсюджана. Ну, калі узгадваюцца, ці вось нават узгадваюцца маркі на паштоўках і народныя інструменты, вось, шчыра кажучы, цымбалы памятаю, штось такое, а ліра вось была? Ну, напэўна, яна так непрыкметна з бачкоў ляжыць. І самае вядомае, это калі песняры, вот у них пачатак, іх першыя, калі они только пачыналі спяваць там все эти «Касюясь конюшину», заўсёды там сидит в центре какой-то мужичок с лирой. Но это у них больше это было як такая цель популяризаторская и больше для картинки. А у нас лиру отреставрировали здесь и почали уже. Вот это как бы копия с луцкой лиры, ну, початок 90-х. Почали у нас и выраблять лиры и так все. Традиция конкретно возникла в 70-х, 80-х. Просто уже все, не стало лирников, а пошли. То бок, тут шмат трэба творчасці? Ну, тут же клавіші толькі, так? А так гук ад таго, што круціцца, я так разумею, вырабляецца? Это як смык. Кола крутится як смык, а клавіші уже, да, играют мелодию.